Уладзімір Дубоўка, верш «Родная мова». Расказвае Багрова Кацярына, вучаніца 6 класа Дзяржаўнай установы адукацыі «Васькаўская сярэдняя школа» Славградскага раёна Магілёўскай вобласці. Родная мова, цудоўная мова, ты нашых думак уток і аснова, матчын дарунак ад самай калыскі. Ты самацветаў яскравая нізка, кожны з іх барву дзівосная мае, вечным агнём зіхаціць, не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгулле працы ў родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слова вякамі стваранае, і на вякі яно жыць застаецца, вечнае так, як народнае сэрца.